жылі чэрці, толькі чэрці, людзі тут не жылі, то яны тут да святасці ўсіх прывядуць, аселіных вушах, па казліных рагах. А той чорт, як сапраўдны беларус, забег у кусты і стаў паглядаць, што тут будзе. Ніколі не купляйце нямецкія курткі. Тупальшчына, урочышча, могільнік, там, далей, усходнелітоўскія курганы. Людзей на гэтым, вот, языческім капішчы, бачыце, які валун здаравенны. Тут на ім спалівалі памерлых людзей і прах і пакоілі ў гэтых курганах. Упершыню гэта месца выявіў наш знакаміты пісьменнік Ігнацый Ходзька. У ягоным апавяданні Павіліі апісана гэта месца. І Ігнацый Ходзька пра гэту мясцовасць узгадвае цікавае паданне, калі тут у нас у Жодзішках езуіты захацелі пабудаваць касцёл, бо езуіцкі калегіум яны былі ўжо пабудаваўшы, а вот думалі яшчэ пабудаваць велічны ў стылі барока касцёл, як яны ўмелі будаваць, як яны будавалі і ў Мінску, і ў Пінску, і ў Віцебску, і ў Полацку. Такі ж самы касцёл яны хацелі пабудаваць і ў нас у Жодзішках. Але, на жаль, ім не хапіла камянёў. І добрыя людзі ім падсказалі, што тут, вось, у Тупальшчызне, у мясцовасці Ашмянец, тут вельмі шмат камянёў, вельмі шмат. Але езуіты баяліся гэтай мясцовасці, бо тут на той час жылі чэрці. Толькі чэрці, людзі тут не жылі. І адным летнім днём усё ж такі яны вырашылі адправіць сюды аднаго маладога цнатлівага манаха. Ён нікога у жыцці нікога не крыўдзіў. Нават, я вам скажу, і дзець, напрыклад, а тут мурашы паўзуць. Ён абавязкова ім яшчэ і дарожку зробіць. А калі якая гадзюка паўчыць, дык ён ёй і норку выкапае. І езуіты ведалі, каго адпраўляць. Калі ён сюды прыйшоў летнім днём, тут было сонца свяціла, тут проста быў цудоўны летні дзень. І ён стаў абходзіць гэту мясцовасць і бачыў, сапраўды, вельмі шмат было тут камянёў. Ён абрадаваўся, як добра, што ён сюды прыйшоў, як добра, што ёсць матэрыял для пабудовы касцёла. Але раптам, як гэта бывае, летнім днём наляцела бура, неба зацягнула чорнымі хмарамі і пайшоў лівень. Манах ад такой неспадзянкі стаў вось пад гэтым клёнам і думаў, што пад гэтымі шырокімі лістамі ён перачакае гэты лівень. Але калі ён стаяў пад гэтым клёнам, ён убачыў, што па гэтай вон дарозе ішлі два чарты. І ён адразу зразумеў, што гэта чэрці. Па аселіных вушах, па казліных рагах, па куртках нямецкіх і па гавэндах здрадзецкіх. І калі ён убачыў гэтых чарцей, зразумеў, што гэта сапраўды чэрці, то ён схаваўся пад гэтым вялізны ахвярны камень, бо ён раней ляжаў на гэтых двух меншых камянях. І ён схаваўся, спалохаўся, магчыма, з ім нешта і адбылося тады, а чэрці паміж сабой вялі размову. Адзін другі, а відаць, у чарцей такія шнобелі, у іх не такія прыгожыя носікі, як у мяне. І адзін такім сваім шнобелем пацягнуўшы, кажа: «Ой, братка, нешта тут нячыста пахне. Ой, нечым тут нядобрым везе». А другі чорт кажа: «Ай, слухай, не звяртай ты ўвагі, гэта ж вецер Жодзішак, вот свербу езуіцка нам і наганяюць». А першы так не спыняецца і кажа: «Не-не-не-не, нешта тут блізка, так, нешта трывожна мне». Зноў ты ягоны кулега перабівае, кажуць: «Слухай, тут большай бяды ёсць. Ты ведаеш, што езуіты хочуць пабудаваць касцёл у Жодзішках? А што? Калі яны пабудуюць касцёл у Жодзішках, то тут нам жыцця не стане. Бо ты ведаеш гэтых езуітаў, ведаеш іхную няўрымхівасць, ведаеш іхную упартасць. Калі яны пабудуюць гэты касцёл, то яны тут да святасці ўсіх прывядуць, і нам жыцця не будзе тут, бо нам не будзе з чаго камбінаваць, з чаго мы будзем жыць тады». Задумаўся і другі чорт. Ён сказаў: «А што рабіць? Што рабіць у такім выпадку? Ну то, ты ці ведаеш, што гэтыя езуіты хочуць выкарыстаць вот нашы камні на пабудову касцёла, а давай мы іх паперакідваем на той другі бераг Вяллі». А тады мастоў не было. Тады ж толькі быў у Вільні знакаміты зялёны мост. А тут мастоў не было. Праўда, чорт засумняваўся, кажа: «Слухай, нават для нас, чарцей, гэта зацяжкая работа. А што рабіць? Куды дзявацца? Альбо езуіты будуюць касцёл, альбо мы ім перашкаджаем, і яны не пабудуюць. Ну то давай тады». І яны кінулі
жребий. Той чорт, который казав, що тут, здалеку веє, тривожно не так, то йому випала роля бути у якості мішені на тим боку раки, бегать по тому берегу, дразнить гэта другого чорта, здекваться над ним, обзывать его самыми дрэнными, брудными словами. А той чорт, который казав, что не звертаю уваги, что нічога тут небяспечнага няма, яму выпала хапаць гэтыя каменні, шпурляць у того чорта, который на тым баку ракі, і пачалася гэта кананада. Чорт вар'яцела, хапаў гэтыя каменні, шпурляў на той бераг. Меншыя каменні пераляталі туды, аж на той бок. Правда, ніколі яму нешта не ўдавалася патрапіць у того чорта. Ніяк ён не мог патрапіць, бо той быў спрытны, спартыўны такі, відаць, трэніраваўся у нейкага трэнера. І калі былі меншыя каменні паперакідаваныя, большыя у раку пазаляталі, яшчэ большыя тут на беразе ляжаць, то чорт падышоў вось да гэтага каменя. Ён змахнуў пот з галавы і вырашыў узяць і шпурлянуць гэты камень по таму чарту, магчыма бы і патрапіў. А калі ён абхватываў гэты камень, то вы ведаеце, у чарцей там у іх жа когці вот такія вот даўгія, крывыя. І ён, калі абхватываў гэты камень, то ён усапіўся за ўласяніцу монаха. Монах ад неспадзянкі крыкнуў «Ой!» і стаў вылазіць з-пад камення. Чорт, як убачыў, што там нешта шавеліцца, сам спалохаўся, упёрся нагамі ў камень і думаў уцікаць адсюль. А той чорт, як сапраўдны беларус, забег у кусты і стаў паглядаць, што тут будзе. І пачалася тут валтузня. У такую яму яны дождь ліець. Монах сабе туды нагамі упіраецца, карабкаецца. Чорт у той бок. Усё гэта перамешалася. Цэлую яму выкапалі тут. Але ведаеце што? Монах аказаўся святы. На тое яны і езуіты. Яны ведалі, каго адправіць сюды. Спачатку чорт перамагаў. Але святая сіла праз кіпчуры забірала сілу ад чарта і перадавала яе монаху. Монах дужэў, чорт слабеў, і праз нейкі час монах адчуў, што ён перамагае чарта, а чорт стаў прасіцца: «Адпусці мяне, адпусці, адпусці!» Монах уцяміў, што чорт аслаб і кажа: «Пакляніся, што ты гэтыя каменьчыкі, которые паперакідаваў на той бок ракі, паперакідваеш ты іх мне ў жодзішкі». Ой, чорт кажаць: «Я бы табе пакляўся, Ты ведаеш, я бы табе паперакідаваў бы гэтыя ўсе камені. Але ж мой напарнік, бачыш, вон ён з кустоў паглядаюць. І калі я паперакідваю, то ён вышэстаячаму начальству доложыць усё. І мне будзе тады ўжо не жыццё». Монах задумаўся на нейкую хвіліну і кажа: «Ну, правда, і я ў такой сітуацыі быў. Слухай, ну тады, чорт, кляніся, што больш вас тут не будзе». Чарту не было куды дзявацца, ён сказаў: «Клянуся, і мама, і тата, і на Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. І на чым толькі не клянуся». Монах паверыў яму. І тады ён што ўзяў? Ён узяў малітоўнік, абматаў запясце ружанца і стаў чытаць малітвы. І калі ён прачытаў малітвы, то тады ён рэзкім ударам выбыў лапу з ласяніцы гэту чартову, і так яны змаглі разыйсціся. Вось такую гісторыю распавёў нам наш знакаміты пісьменнік Ігнацый Ходзька. Прыязджайце, а я вам раскажу яшчэ працяг, што тут адбылося пасля і што тут яшчэ было да гэтай падзеі, якая адбылася тут, у гэтым месцы. Прыязджайце.